мне там тэлефануюць з Прагі і кажуць, ну вось званок, што ў Курапаты паехалі бульдозеры. Да? Там, ну, хто памятае, калісьці была Менская кальцавая дарога вузенькая такая. А вырашылі тады зрабіць яе больш шырокай. І гэта праходзіла праз Курапаты. Ну і як так, паехалі бульдозеры туды. І я тады на таксі паехала хутенька, стаяць дзве жанчыны, з партіі Зянона Станіславовича Пазняка, і камянямі кідаюцца ў бульдозеры. І я там, ну, з імі пагаварыла, і это жывы эфір быў, это тады радыё у нас было, я там выйшла, вот, жывы эфір, дала слухаўку гэтым жанчынам. Потым наступны дзень, не памятаю, пятніца была ці што, наступны дзень я зноў туды паехала, а потым, вот это дні 3 так прайшло, а потым вот эти бульдозеры эти едуць, і ўжо нейкае ці дрэва павалілі, ці што. І потым прыязджае Павел Севярынец, і так, это ён малады, ён зусім яшчэ быў, вот так ён стаў